Хто каля бацькоў, хто пад нагляд блізкіх і сваякоў, астатнія ў аздараўленчыя лагеры. Традыцыйная формула размеркавання дзяцей школьнага ўзросту на летніх канікулах сёлета склалася не так, як звычайна. Ва ўмовах эпідэміі каронавірусу большасць беларускіх сем'яў ад магчымасці адправіць дзяцей у летнікі рашуча адмовілася. А вось для тых, хто альтэрнатывы не знайшоў, лагер пры школе стаў адзінай магчымасцю пакінуць сваё дзіця пад наглядам дарослых. У Пінску такіх жадаючых сёлета ў разы менш, чым звычайна, скарацілася і колькасць школ, на базе якіх открыются оздоровленчие лагеры. В летний период будет задействовано 13 учреждений общего среднего образования, следовательно 13 оздоровительных лагерей, в которых будет оздоровлено 354 учащихся. Прышкольны лагер працы і адпачынку «Сонейка» пачне дзейнічаць пры пінскай сярэдняй школе нумар 3 ужо ў гэтую пятніцу. Сёлета сюды набралі ў 4 разы менш дзяцей, чым звычайна. Але нават пры такой колькасці план традыцыйных мерапрыемстваў і спраў будзе выконвацца. Не змяняючы зместу, скарэктавалі формы арганізацыі дзіцячага вольнага часу, аддаўшы перавагу экалагічнаму накірунку. В этом году, безусловно, в связи со сложившейся ситуацией детей значительно меньше. В оздоровительном лагере у нас 33 ребенка. И в летнем трудовом отряде 10 детей, которые будут непосредственно заниматься трудовыми работами. Но, тем не менее, мы постарались сделать интересной эту смену как для одной категории детей, так и для другой. У нас будут заочные путешествия ввиду того, что мы в сложившихся обстоятельствах должны соблюдать и социальное дистанцирование, и все вопросы, связанные с ограничением передвижения обучающихся. Поэтому это заочные путешествия, это игровые форматы. Калі экскурсія, то завочная, калі прагулка ці паход, то выключна ў межах школьнай тэрыторыі. Абмежаванне на ўваход у школьныя будынкі нават для бацькоў таксама адна з засцерагальных мер. Аздараўляць жа дзяцей плануюць праз гульні, фізкультуру і спорт на свежым паветры. Менавіта так будуць працаваць і спартыўныя аздараўленчыя лагеры. Іх сёлета ў Пінску адкрыецца 4. Усе на базе мясцовых спартыўных школ. Наведваць іх пажадалі 461 школьнік. Это более как учебно-тренировочные сборы будут у них проходить. То есть, понятное дело, мы отличаемся от общеобразовательной школы тем, что у нас специфика специализированная. То есть есть время, когда тренера могут поработать с детьми согласно их профиля, согласно учебно-тренировочным занятиям и календарного плана. И я не вижу разницы прошлого года и в этом году. То есть дети проявляют желание заниматься, меньше не стало. Згодна з прагнозамі, летнія аздараўленні ў пінскіх спартыўных летніках атрымаюць каля 50% навучэнцаў пінскіх спартыўных школ. Як і лагеры пры агульнаадукацыйных школах, працаваць яны будуць па заяўным прынцыпе. Змена пачнецца 5 чэрвеня і будзе доўжыцца 20 дзён. Тацяна Будгусаім, Людмила Салдзін, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».